Кніга прарока Езекііля, раздзел 22. І сказаў Господ да мяне гэтыя словы: «І ты, сын чалавечы, ці хочаш судзіць? Ці хочаш выдаць прысуд крываваму гораду? І пакажы яму ўсе агіднасці яго, і кажы: гэта кажа Господ Бог. О горад, што пралівае ўласную кроў, каб гэтым наблізіць час свой, і што паставіў у сябе ідалаў, каб апаганіцца. Сваёю крывёю, што ты праліў, ты правініўся, і ідаламі сваімі, якіх паставіў, ты апаганіўся. І ты наблізіў дні свае і дайшоў да часу сваіх гадоў. Таму я зраблю цябе ганьбай перад народамі ды пасмяяннем на віду ўсіх земляў. Суседзі і тыя, што жывуць далёка ад цябе, будуць смяяцца з цябе, горада, слаўнага нячыстасцю, поўнага звадак. Вось кіраўнікі Ізраэля кожны сваім чынам у цябе пралівае кроў. У цябе бацька і мазі ў знявазе, у цябе пакрыўджаны чужынец, у цябе ў прыгнёце сірата і ўдава. Святыня мая ты зняважыў і зняславіў суботы мае. У цябе былі паклёпнікі, каб праліваць кроў, і ў цябе елі яны на ўзгорках, і пасярод цябе дапусціліся злачынстваў. Сорам бацькі адкрылі ў цябе зняважылі жанчыну ў пару нячыстасці яе, і адзін дапусціўся агіднасцю з жонкаю блізкага свайго, і другі апаганіўся распустай з нявесткай сваёй. Брат згвалтаваў сястру сваю, дачку бацькі свайго ў цябе. У цябе прынялі падарункі, каб праліваць кроў. Ты ўзняў працэнты і займаешся ліхвярствам, і дзеля карысці ўзвёў паклёп на блізкіх сваіх, і пра мяне забыўся, кажа Господ Бог. Вось я ўдарыў у далоні мае дзеля набытку несправядлівага твайго, які ты сабраў, ды з прычыны крыві, якая ў цябе пралілася. Ці вытрымае тваё сэрца, або ці будуць рукі твае настолькі дужыя ў тыя дні, калі я вазьмуся за цябе? Я, Господ, сказаў гэта і зраблю. І рассыплю цябе паміж народамі чужымі, і расцерушу цябе па чужых землях, і прыму з цябе тваю нячыстасць. І я вазьму цябе як уласнасць на вачах паганаў, і ты даведаешся, што я Господ. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: сын чалавечы, дом Ізраэля стаў для мяне як жужаль, усе яны медь, і срэбра, і жалеза, і свінец у печы, сталі яны жужалем. Дзеля таго вось, што кажа Господ Бог: за тое, што ўсе вы сталі жужалем, вось за гэта я збяру вас у сярэдзіне Єрусаліма, падобна як кладзецца разам у печы срэбра, і медь, і жалеза, і свінец, і волава, каб распаліць у ёй агонь і расплавіць іх, так і вас я збяру ў абурэнні маім і лютасці маёй, і пакладу вас і растаплю, і збяру вас і распалю супраць вас агонь абурэння майго, і вы будзеце растопленыя ў сярэдзіне яго. Падобна як срэбра плавіцца ў сярэдзіне печы, так і вы будзеце расплаўленыя ў сярэдзіне яго. І даведаецеся, што я, Господ, выліў на вас гнеў свой. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: сын чалавечы, скажы яму: ты зямля, на якую не ўпаў дождж, а не лівень у дзень абурэння, князі якой у яе сярэдзіне, як і львы рыкаючыя, што расхапілі здабычу. Яны пажралі душы, сабралі багацці і каштоўнасці, павялічылі лік удоў яе сярод яе. Святары яе парушылі законы мае і апаганілі мае святыні. Не адрознівалі яны паміж святым і неасвячоным, і не навучыліся адрозніваць чыстае і нячыстае. І на суботы мае закрылі вочы свае, і сярод іх я меў знявагу. Князі яе сярод яе, як ваўкі, што раздзіраюць здабычу. Яны разліваюць кроў, забіваюць людзей, каб атрымаць карысць несправядлівую. А прарокі яе пакрылі для іх усё тынкам, абвяшчаючы прадказанні падманныя і абвяшчаючы ім прароцтвы фальшывыя, кажучы: гэта кажа Господ Бог, калі Господ не гаварыў. Людзі гэтыя зямлі чынілі гвалт і рабунак, крыўдзілі убогага і беднага і беззаконна здзекаваліся з чужынца. І шукаў я паміж іх чалавека, які паставіў бы мур і стаў бы ў праломе перада мною, каб бараніць гэтую зямлю і перашкодзіць мне ў знішчэнні яе, але не знайшоў такога. І выліў я на іх гнеў мой, у агні майго абурэння вынішчыў іх, на галовы іх скінуў віну за іх учынкі, кажа Господ Бог.